У параўнанні з паказчыкамі мінулага года агульная колькасць зваротаў у суд скарацілася на 8%, што склала 3947. Таксама ў працэдуры прымірэння урэгулявана 125 спрэчак. Па катэгорыях асноўная доля – гэта маёмасныя спрэчкі 530. Падчас брыфінгу журналісты змаглі атрымаць усю неабходную інфармацию аб дзейнасці эканамічнага суда Брестской области. Вообще в науке на сегодняшний день уже давно разрабатывается новый принцип, который называется транспарентность судебной деятельности. В моем понимании транспарентность включает три составляющих. Первое – это конституционный принцип гласности, то есть судебного разбирательства, и это закреплено в любом процессуальном кодексе. Второй принцип – это принцип публичности, то есть суд действует от имени государства и в интересах общества. И третье направление – это прозрачность и открытость. Асаблівы інтарэс у журналістаў выклікала праблема банкрутства прадпрыемстваў. На сённяшні дзень па вобласці такіх, у тым ліку і індывідуальных, налічваецца 165. У складаным стане, незважаючы на ўсе мерапрыемствы па санацыі, знаходзяцца такія, як Брэсцкае піва, дываны Брэста, Бяроза Тара. Пазыкі першага склалі каля 12 мільёнаў долараў. Таксама сёлета будзе завершана працэдура ліквідацыі Белькельме. Яшчэ адно значнае пытанне адносна дзейнасці самого эканамічнага суда. Паспяхова здзяйсняецца пераход на электронную вытворчасць спраў. Замест гэтага аўдыа- і відэафіксацыя. Распрацоўваецца пытанне пашырэння практыкі карыстання электронна-цыфравога подпіса суддзі.